Чарговае падсумаванне тыдня мы, на жаль, ізноў пачынаем з рэпрэсіяў. Ажно 3 гучныя палітычныя працэсы. Ганебны вырак у справе нашых рэдакцыйных каляжанак Дашы Чульцовай і Каці Андрэевай, якія атрымалі па 2 гады калоніі. Разлічваць на сумленне і літар закону ўжо не выпадае. Уся надзея толькі на беларусаў, якія з гонарам і бел-чырвона-белым сцягам сёння святкуюць Дзень роднай мовы. Аліна Коўшык, я з вялікім задавальненнем па-беларуску запрашаю вас на падсумаванне тыдня ў жывым эфіры студыі Белсат. Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу политвязням! Свободу журналистам! Свободу журналистам! Нет кредита для бандита! Путин, научись говорить «нет»! Путин, научись говорить «нет»! Віншую шановне господарство з Днем родної мови і жадаю скорої перемоги. Не бядуй, што хмары Сонца свет схавалі. Народіцца мусіць Бура з гэтых хмар. Живе Беларусь! Живе вечно! «90 ператрусаў за тыдзень па ўсёй краіне ў офісах і кватэрах праваабаронцаў, журналістаў і прафсаюзных актывістаў. Як патлумачылі сілавікі, адбываецца гэтак званая татальная зачыстка нібыта ў межах крымінальнай справы, па іх меркаванні. Забіралі тэхніку, тэлефоны, дакументы, кнігі, банкаўскія карты. Калі знаходзілі, то і наяўныя грошы. Арыштоўвалі актывістаў. Тыдзень затрыманняў у матэрыяле Юліі Цельпук. 7 раніцы, грукат у акно. За шклом сіні мікрааўтобус. Ператрус у доме журналісткі Белсату ў Гомлі сёння правялі працаўнікі АМАП і Губазік, які змагаецца з арганізаваную злачыннасцю. У выніку яны забралі 2 банкаўскія карткі беларускія, відэакамеру, 2 фотокамеры, все накапляльнікі інфармацыі, якія яны знайшлі, то бок SD-карты, флешкі. Забралі таксама нататнікі, плакаты з надпісамі «Я нячэсны журналіст» і «Свабоду судаленку», бел-чырвона-белую атрыбутыку і кубік для мікрафона Белсату. У гэты ж час сілавікі грукалі ў дзверы беларусаў-іншадумцаў па ўсёй краіне. В 7 утра к нам пришли с обыском сотрудники МВД. 7 человек или 8, если не ошибаюсь, один из них был с оружием. Сначала развернули лицом к стене, положили девушку на пол, потом сказали подниматься и ничего не бояться. Я спросил про крупнейший обыск, показали бумажку, в которой было что-то написано про коррупцию. Арсень, сын Андрэя Бастунца, старшыні недзяржаўнай арганізацыі Беларуская асацыяцыя журналістаў, якая шчыльна вядзе статыстыку затрыманняў сярод работнікаў незалежных СМІ, фіксуе парушэнні свабоды слова, робіць профільную аналітыку і, галоўнае, кансультуе рэдакцыі ды асобных журналістаў у прававых і юрыдычных пытаннях. Да кіраўніка БАЖ іншая група работнікаў прыйшла на адрас, дзе ён жыве з жонкаю Сабінаю. Там ператрусу не чынілі. Яны пачакалі, пакуль Андрэй збярэцца. Ён збіраў заплечнік. Яны сказалі, навошта вам заплечнік?
Мы ж просто на обшук едем. Андрей Бастунец не выключаў, што яму спатрэбіцца турэмная торба, бо ператрусы за апошнія паўгода часцяком заканчваюцца то затрыманнямі на 72 гадзіны, то арыштамі ў сярэднім да 15 сотняў, альбо на месяцы, калі гэта крымінальныя справы. Ператрус у выніку правялі ў офісе БАЖ. Прошу, опечатывается. Опечатывается? Подскажите, по какой статье был обыск? Артыкул 342 Крымінальнага кодексу. Арганізацыя і падрыхтоўка дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, пазбаўленне волі да 2 гадоў. Гэта адзін з 6 топавых крымінальных артыкулаў, паводле якіх распачатыя справы супраць амаль 2000 беларусаў, нязгодных з вынікамі праведзеных у жніўні выбараў і хвалю рэпрэсіяў супраць апазіцыі. Крымінальная справа дазваляе праводзіць ператрусы так часта, як гэта спатрэбіцца. Все, вы свободно можете идти. Была предупреждена ответственность за дачу показаний, но вы можете легко представить, что сейчас ищут в офисах или в квартирах активистов. Агулам па Беларусі сёння адбыліся больш за 4 дзясяткі ператрусаў у сябраў БАЖ, праваабарончага цэнтру «Вясна» і незалежнага прафсаюзу РЭП у Менску, Віцебску, Гомлі, Мазыры, Берасці, Рэчыцы і Магілёве. Это связано с политической ситуацией в стране, с моей правозащитной деятельностью. Им очень это не нравится. В первую очередь, учитывая то, что и моих товарищей, коллег задержали. Операцию санкционовала Генеральная прокуратура, рапортовал следчий комитет. В рамках предварительного расследования с целью установления обстоятельств финансирования протестной деятельности следствием инициировано проведение обысков в организациях, позиционирующих себя как правозащитные. Окончательная правовая оценка ситуации будет дана после проведения всего комплекса процессуальных действий. Держава у особе Александра Лукашенки давала обещание до лета разобраться с претензиями усіх, цитую, протестунов и нястомна вядзе гэтую працу. Усе, хто у гушчы пратэстаў, праз абавязкі прафесіі ці згодна з грамадзянскую пазіцыяй ведаюць, што ў дзверы могуць пастукаць. Это все они доставали, и все это сюда глядели. Вот тут так само можете видеть. Юлія Цяльпук, Белсат. 3 дні справу Белгазпромбанку разглядаў Вярхоўны суд, і хоць працэс мусіў быць адкрытым, у залу пусцілі толькі дзяржаўных і расійскіх журналістаў. Упершыню праз паўгода пад вартай блізкія пабачылі Віктара Бабарыку, былога банкіра, затрыманага падчас удзелу ў прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Анастасія Русецкая. Так а почему не запускали? Да. А почему нет мест? Гэткая атмасфера панавала сёння каля будынку суда Маскоўскага раёну сталіцы. Тут Вярхоўны суд разглядае справу Белгазпромбанку и Виктора Бабарыки. Этот суд, он своего рода экзамен для нашего законодательства, для наших судов. Нягледзячы на абяцанне ўладаў зрабіць працэс адкрытым, на паседжанне пусцілі выключна прадстаўнікоў дзяржаўных медыяў і расійскіх агенцтваў. Для незалежнай беларускай прэсы дзверы засталіся зачыненымі. Гэтаксама, як і для сотні ахвочых трапіць на працэс. Афіцыйная прычына – коронавирус. Раздражен, раздосадован данной ситуацией, но в целом рад, что вот люди собрались, люди все еще продолжают верить и бороться. Бабарыка, он важен для людей, поэтому они пришли его поддержать. Віктора Бабарыку, які мог стацца галоўным супернікам Александра Лукашэнкі на леташніх прэзідэнцкіх выбарах, у суд доставили под конвоем. Руки за спиной в кайданках. Виктора Дмитриевича, видно, очень плохо. Его посадили в самый-самый конец вот этой клетки. Но по голосу звучит очень бодро. Отвечает хорошо, видно, что следит за процессом. Адвокаты просили адвод суддзі Ігора Любавіцкага змяніць меру стрымання для Віктора Бабарыкі на хатні арышт, зняць арышт з маёмасці экс-банкіра, а таксама дапусціць у залу незалежную прессу. Суд хадайніцтвы адхіліў. На суде лежит обязанность создать определенные условия, одним из которых является гласность процесса, как обязательный элемент справедливого суда, то мы имеем право просить у суда это сделать, а суд обязан это сделать. Наше ходатайство приобщено было к материалам дела, однако нам сказано, что суд открытый, и судья за вопросы пропуска в здание не отвечает.
Віктора Бабарыку і 6 былых топ-менеджераў Белгазпромбанку абвінавацілі ў атрыманні хабару ў асабліва буйным памеры арганізаваную групаю. Віктора Бабарыку дадаткова выставілі абвінавачанне ў легалізацыі доходаў. Яму пагражае до 15 гадоў зняволення. Я не верю, что он это все делал, но куда деться? Как есть. Вначале надо доказать. А потом уже обвинять. Нечто похоже, да. Пока ничего у нас не доказано. Любому могут доказать все, что не есть на самом деле. Ён крыштальна чисты, мы ведаем яго як заўзятара такого у мастацкім стылі, заўсёды добрый чалавек, і ён уже неаднойчы нам расказваў пра тыя ўсе справы Лукашэнкі, якія ён зрабіў, і нам уже стало зразумела даўно, што трэба змагацца. Генеральны прокурор Андрей Швед заявіў, следства праведзенае аб'ектыўна і бесстаронна, а сабраныя доказы сведчаць, што гэта карупцыйная схема. Это чистой воды уголовщина, ни больше, ни меньше. Практически все обвиняемые признали свою вину, дали признательные показания, кроме Бабарыка. Сотрудничают со следствием. Справу распачалі летась пасля таго, як Віктор Бабарыка абвесціў пра намер браць удзел у прэзідэнцкіх выбарах і сышоў з пасады старшыні праўлення Белгазпромбанку. У банку ўчынілі ператрусы з выманнем сродкаў, а таксама карцінаў з карпарацыйнай калекцыі. Затрымалі Віктора Бабарыку 18 чэрвеня. Кандыдатам на прэзідэнцтва цэнтр выбаркам яго не зарэгістраваў, нягледзячы на больш як 400 тысяч подпісаў. Виктор Бабарыка, он совершенно не отказался от своих, так скажем, задач и от тех мотивов, почему он шел в президенты. Потому что он действительно хочет сделать эту страну лучше. И он сейчас, можно сказать, жертвует собой и сидит, условно говоря, в направлении победы. Прадстаўнік штабу Віктора Бабарыкі Іван Краўцоў падчас адмысловага стрыму на нашым тэлеканале адзначыў, справу адносна Віктора Бабарыкі, экс-банкіра і экс-прэтэндэнта на прэзідэнта працягнуць разглядаць заўтра. Анастасія Русецкая, Белсат. 2 гады калоніі за тое, што ты журналіст і сумленна робіш сваю працу. Стрым, жывую трансляцыю ў інтэрнэце, дзе дзяўчаты паказалі толькі тое, што адбывалася навокал, суд палічыў арганізацыяй ды удзелам у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Прысуд Дар'і Чульцовай і Кацярыне Андрэевай агучыла суддзя Наталля Бугук. Але гэта вырак усім незалежным медыям. Украіна, ЗША, Польшча, Літва і іншыя краіны, шэраг міжнародных арганізацый запатрабавалі неадкладна вызваліць нашых журналістак. А ўчора свой 24-й дзень народзінаў Даша Чульцова сустрэла за кратамі. Юлія Цельпук. Журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева-Бахвалова моцна абняліся. Покидаем зал. Даша паказвае жэст Вікторыя, перамога, і так супала, што гэта колькасць гадоў у калоніі агульнага рэжыму ў адпаведнасці з прысудам. Муж Кацярыны, журналіст Ігор Ильяш, моўчкі пакінуў залу. Понимал, что столько и дадут, потому что это исходило из тенденции последнего времени. Сейчас судьям нельзя вообще перечить прокурорам, поэтому они дают столько же, сколько попросит прокурор. А прокуратура, в свою очередь, по личному указанию Андрея Шведа, дает ориентированно на максимальные сроки по политическим делам. Прысуд вынесла Наталля Бугук у суде Фрунзенскага району Менску. Прокурор 23-гадовая Аліна Касьянчык, аднагодка абвінавачанай Дар'і Чульцовай. Даша ў прафесіі таксама не так даўно. Але і яна сама, і ейная сям'я разумелі, што падобнае можа здарыцца. Вообще ни о чем. Ни о чем. Девочки ничего не совершили. Просто сняли стрим. Они ничего не кричали, никого не призывали никуда. Просто снимать стрим и за это получить 2 года колонии. Вачыма Міністэрства ўнутраных справаў 15 лістапада быў не проста стрым. Да гэтага дня сілавікам ужо ўдавалася, так бы мовіць, абясшкоджваць незалежных журналістаў яшчэ да пачатку нядзельных маршаў. Вырашылі зайсці з іншага боку. Але ў той дзень журналісткі змаглі паказаць у рэжыме рэальнага часу, як сотня людзей у чорным зачышчала названы плошчай пераменаў Менскі двор са стыхійным мемарыялам, забітаму невядомымі і вывезенаму адсюль Раману Бандарэнку, які пазней памёр. Сімвалічна ў дзень суда 18 лютага Генпрокуратура ўсё ж распачала крымінальную справу паводле факту смерти Романа. Считаю, что вообще любые дела, которые возбуждаются в связи с акциями протеста, они абсолютно незаконные просто потому, что граждане реализовывают свое право на мирный протест. И это не может рассматриваться как совершение действий, грубо нарушающих общественный порядок.
Нібыта каментаванне падзеяў у двары, якое ажыццяўлялася з адной з кватэраў на 14-м паверсе, пацягнула за сабой прыпыненне руху 13 маршрутаў грамадскага транспарту. У Беларускай асацыяцыі журналістаў, дзе днямі адбыўся ператрус у іншай крымінальнай справе з палітычнай афарбоўкай, сказалі прама. Гэта просто брутальная расправа над журналісткамі, якія выконвалі сваю працу абсалютна законна, абсалютна правамерна, цалкам у межах заканадаўства і журналісцкай этыкі. Зараз пастаўлены тренд жорстка караць журналістаў, паказваць прыклад усім астатнім, будзеце асвятляць вуліцу, трапіце за крат. Са жніўня 2020 года ў краіне праз затрыманні прайшлі 480 працаўнікоў медыяў, дзясяткі замежных выданняў і некалькі беларускіх пазбавілі акрэдытацыі. У тэлеканалу Белсат акрэдытацыі не было цягам 13 гадоў працы. Нягледзячы на статус СМІ і на сённяшні прысуд, праца працягнецца. Гэта чорны дзень у гісторыі Белсату, у якой не было падобных выпадкаў. Рэжым відавочна перасоўвае межы. Раней журналістаў няспынна штрафавалі, потым саджалі пад адміністратыўны арышт. Цяпер 2 журналісткам прысудзілі турму. Гэта сведчанне страху дзяржавы перад імі. Сёе-тое ў працы незалежных журналістаў пасля гэтага прысуду ўсё ж зменіцца. Гэты рэжым баіцца праўды, баіцца фактаў. Значыць, мы павінны даваць яшчэ больш праўды, яшчэ больш фактаў, каб нарэшце разбурыць, раздалбіць гэты тэрарыстычны рэжым. Што датычыць справы, то наперадзе апеляцыя і зварот ва ўсе міжнародныя праваабарончыя арганізацыі. Юлія Цяльпук, Белсат. Шановное гаспадарства, мы працягнем тэму ў размове з Алексеем Дзекавіцкім, намеснікам дырэктара Белсату. Алексей, добрый вечар. Добрый вечар. Перш за ўсё хочу цябе запытаць. Вось мы бачылі дзяўчыну апошні раз вось у гэтай жудаснай клетцы падчас абвяшчэння выраку. Ці маеш нейкую новую інфармацыю, ці штосьці яшчэ далецела з-за гэтых кратаў да нас? Пакуль што не. Апошняя інфармацыя, которая была, это ад мужа Каці Андрэева Ігора Ілляша, который сустракаўся, бо гэта па законе. У Беларусі, конечно, слова закон так дзіўнавата гучыць, але па законе пасля суду ёсць гадзіна у блізкіх, каб правесці эту гадзіну з асуджанымі. Таксама кажу это слово асуджанае і сам не магу паверыць, што это так. Так вось ён правёў, кажа, што Каця ў добрай форме, што большасць гэтай гадзіны яны проста смяяліся і жартавалі, што у прынцыпе сведчыць толькі пра проста пра нязломнасць і вялікую сілу Кацярыны. Я думаю, што мы будзем мець больш інфармацыі неўзабаве, бо адвакаты натуральна рыхтуюць скаргу ў суд вышэйшай інстанцыі. На гэта няма асаблівай надзеі, але тым не менш трэба прайсці ўсю дарогу, якая прадугледжаная зноў жа так званым законам у Беларусі. Трэба это абскардзіць, хаця адсотак гэтых абскарджаных, я ўжо дакладна не памятаю, по-моему, 0,4 ці нешта такое. То бок гэта хутчэй сімвалічнае дзеянне? Так, это сімвалічна, щоб для таго, каб можна было далей звяртацца ў міжнародныя інстанцыі, трэба прайсці ўсе інстанцыі, которые прадугледжаныя ў Беларусі. Зараз дзяўчына, як разумею, у турме на Валадарска. То бок заклікаем нашых гледачоў пісаць, памятаць, што можна дасылаць тэлеграму, можна дасылаць лісты. Нават па тэлефоне. Тэлеграму можна дасылаць па тэлефоне. Калі ласка, памятайце пра Кацю, пра Дашу, але таксама пра ўсіх іншых палітзняволеных. Іх вельмі шмат, ім вельмі патрэбна. 251 палітзняволены. Калі падумаеш пра гэта, 251 чалавек прызнаны палітзняволеным. А мы ведаем, што гэта працэдура прызнання палітзняволеным даволі складаная. Гэта не так, што кожнага, кого арыштавалі, адразу ён палітзняволены. Павінны прызнаць міжнародныя арганізацыі. І вот у нас у Беларусі на сённяшні дзень, 2021 год, Центр Европы, у нас 251 палітвязень. Насамрэч, Дмітрий Радашкевич пісаў таксама допіс пра тое, што тых людзей, хто не прызнаны палітзняволенымі, хто сядзіць таксама па палітычных артыкулах, іх вельмі шмат, ім надаецца вельмі мала ўвагі. На жаль, мы ведаем, што у нас зараз, калі я таксама не памыляюся, больш чым 1800 крымінальных спраў супраць людзей, которые тым ці іншым чынам бралі ўдзел у пратэстах. 1800. І слушна сёння сказала Светлана Тихановская ў інтэрв'ю на брытанскай газеце, што санкцыі вельмі смешныя. То есть у нас 88, по-моему, беларускіх чыноўнікаў у санкцыйным спісе Еўрапейскага звяза ў часе, калі 251 палітвязень, 1800 крымінальных спраў, больш за 33 тысячи чалавек арыштаваныя ад пачатку арыштаў. Мы, зрэшты, таксама збіраемся, уже не збіраемся, уже робім гэта даўно,
мы закликаем усіх, кого толькі можна, дзеля таго, каб неяк разварушыць увесь дэмакратычны вольны свет, каб не забываліся пра нашых журналістаў і ўвогуле пра ўсіх палітвязняў. Ну, бо справа журналістак тым важкая, што пра яе сапраўды гавораць. Так, Гэта дакладна. медыяльная справа, гэта тыя выпадкі, пра якія мы шмат кажам, пішам, Ну, але тое, калі што выклікаюць увагу ўсяго света. Але дзякуючы гэтаму мы таксама Дакладна. звяртаем увагі на іншыя, на іншых менш вядомыя палітвязняў, так, справы дакладна. іншых палітвязняў, таму вельмі важна гэта рабіць. Алексей, якія наступныя крокі? Вось калі мы пройдзем гэтай апеляцыі, на якія спадзеваў асабліва няма, але вось што можна далей зрабіць у міжнародным кантэксце? Адзінае выйсце зараз гэта міжнародны ціск. Я цешуся, што вот, допустим, у Польшчы той же, ці там, скажем, Літва, але асабліва Польшча, зараз вялікая хваля салідарнасці. Увесь час запрашаюць сродкі масавай інфармацыі на інтэрв'ю. А гэта істотна, таму што сродкі масавай інфармацыі глядзяць і слухаюць палітыкі, тыя, хто прымаюць рашэнні. І вось я ўжо ведаю, што паводле маіх крыніц Польша ініцыявала абмеркаванне заўтра на радзе ў замежных пытаннях у Брусэлі менавіта таксама пытанне Беларусі, пытанне палітвязняў. Гэта вельмі істотна. Магчыма, на першым спатканні ў этой справе не атрымаецца, скажам, збудаваць нейкую адразу кааліцыю ці прыйсці да адзінадумства ў рашэнні ў этой справе. Але гэта важна увесь час, так сказать, кажучы калаквіяльна, капаць на мазгі ў этой справе. Это вельмі істотна. Таму што трэба разумець, можна казаць, што ну да, беларускі рэжым, як бы яго нічога ніяк нельга націснуць. Вось яны толькі ад Расіі залежаць. Але насапраўды гэта, насамрэч гэта не зусім так. Я ўпэўнены, што вот зняволенне для Каці і Дар'і, яно мела две мэты. Першая мэта гэта, натуральна, напалохаць журналістаў незалежных сродкаў масавай інфармацыі і не толькі журналістаў, увогуле ўсіх грамадзянаў, бо так абсурдны працэс, калі няма ніякіх доказаў, а мы ўсё адно даем турэмнае зняволенне. Значыць, мы можам пасадзіць любога, не толькі чалавека, пра которага пішуць сродкі масавай інфармацыі, і чалавека, за якога ёсць каму заступіцца, груба кажучы. А другая мэта была такая: Лукашенка і ягонае атачэнне ўжо шмат гадоў займаюцца ганебнай справай гандлям людзьмі. Чым больш палітвязняў, тым, значыць, ёсць чым гандлявацца. Так было ў 2006-2010 годзе. Што гэтыя людзі гэта закладнікі рэжыму. Дакладна. Так ёсць, але Святлана Ціхановская падкрэслівае тое, што ні на які торг, ні на які гандаль ісці нельга. Вызваленне мае быць усіх палізняволеных адразу. Але бачыце, справа такая, што калі нават ісці на нейкі гандаль, вот так як Лукашенко робіў у 2006 годзе, 2010 годзе, 10-м, калі сотні людзей былі затрыманы, а потым там нейкія паслабленні былі і іх вызвалілі, то спачатку трэба увесці санкцыі, щоб іх аслабляць, а не смешныя такія рэчы рабіць, калі 88 чалавек у спісе, калі у нас суддзяў, гэтых камандзіраў, гэтых людзей, которые здзекваюцца з вязня ў турмах, сотні, тысячы, а у нас 88 чалавек. Гэтыя суддзя, гэтыя пракуратар, гэтак званыя, которые судзілі пазаўчора, пару дзён таму асудзілі Кацю і Дашу, яны павінны былі адразу ведаць, што як толькі яны ухваляць гэты незаконны вырак, яны адразу павінны быць у спісах санкцыйных. Дарэчы, шмат хто з палітологаў казаў пра тое, што насамрэч таксама вельмі дзейсныя санкцыі не проста еўразвязаў, а санкцыі краінаў. І вось мы бачым, што пакрысе гэта дзейнічае, што тое, што кожная краіна асобна ўводзіць гэтай санкцыі, яны таксама дапамагаюць потым увесці хутчэй агульныя санкцыі. А што санкцыі асобных краінаў, быць можа, яны не выглядаюць так, маштабна, але тым не менш яны таксама даюць пэўны сігнал. Не, абсалютна, глядзіце, зараз, добра, зараз у нас ковід, ёсць нейкія абмежаванні. Але мы ж ведаем, што гэтыя вот чыноўнікі лукашэнкаўскія, яны добра аплочваюцца, которые вот парушаюць законы, которые ціснуць на незалежных журналістаў, праваабаронцаў, палітыкаў і так далее. Яны добра аплочваюцца. Так вось, не можа быць так, што такі чыноўнік ці амапавец ці суддзя, который чыніць беззаконне, і он сёння пасадзіў Кацю і Дашу, а заўтра паехаў у Вільню, праўда, на шопінг. Альбо яны ўсе крычаць, што яны вялікія патрыоты, але вельмі любяць сваіх дзяцей выслаць, допустим, ва універсітэт куды-небудзь на захад, праўда? Я не кажу, што супраць дзяцей трэба ўводзіць санкцыі, абсалютна не, але кожны бацька, от я, напрыклад, вядома, калі мой сын паехаў недзе вучыцца, я з ім паехаў, паглядзець, ён будзе жыць, як ён там, які яго інтэрнаты і так далей.
Але калі гэтага нельга, то таксама цяжка, правда, не паедзеш да сваіх дзяцей, не паедзеш на шопінг, не паедзеш там не ведаю яшчэ куды на курорт. Адпачыць, так, яны ж любяць адпачываць, не адпачываюць там на беларускіх азёрах. Так што гэтыя санкцыі з боку суседніх краінаў вельмі істотныя. Тым не менш, трэба дадаць, што нягледзячы на ўсё гэта мы не спынімся. І мы, як незалежныя журналісты, працягнем выконваць сваю працу і працягнем казаць праўду, шаноўнае спадарства. Гэта выключана, таму што я думаю, што цяпер журналісцкая праца патрэбная беларускаму грамадству, быць можа, так як ніколі не было ў найноўшай гісторыі. Яна вельмі патрэбная. Так што мы будзем працягваць натуральна і будзем рабіць гэта для усіх беларусаў і перадусім для Дашы і Каці. Дзякуй вялікі. Алексей Дзекавіцкі, намеснік дырэктара тэлеканалу «Белсат», быў маім і спадарства госцем. Яшчэ адзін гучны працэс на гэтым тыдні. У пятніцу ў Доме правасуддзя пачаўся суд над журналісткай Тутбай Кацярынай Барысевіч і доктарам Артёмам Сарокіным. Іх вінавацяць у разгалошванні медычнай таямніцы забітага Рамана Бандарэнкі. У першы дзень суд заслухаў толькі 2 сведкаў лекараў. Справаю цікавіцца грамадскасць, але ўлады зрабілі ўсё магчымае, каб людзі не даведаліся, што кажуць у судзе. Працэс абвесцілі закрытым. Калегі заініцыявалі адмысловую акцыю «Кветкі замест кратаў», бо Кацярына Барысевіч вельмі любіць кветкі. Вольга Старасціна. Роля героя, цяжкая роля. Працэс у справе 0 праміля распачаўся. А 9:45 у суд у кайданках, як асабліва небяспечных злачынцаў, прывезлі журналістку і лекара. Кацярыну Барысевіч і Артёма Сарокіна ў судовай зале трымалі ў клетцы. Людзі падтрымлівалі зняволеных апладысментамі. Все слышала, то есть сложно было не слышать. Также видела, конечно, всех, кто смог попасть все-таки в судебное заседание. Тоже это ее подбодрило, скажем так, в каком-то смысле. Артём в хорошем расположении духа. Выглядит хорошо. Он слышал поддержку, что, знаешь, конечно, коллеги пришли? Конечно, слышал, конечно, знает. Ну и хорошо, это тоже относительно, понимая его ситуацию. У залу на 30 месцаў пусцілі адвакатаў, сваякоў, працаўнікоў дзяржаўных медыяў, дыпламатаў і толькі 2 калегаў Кацярыны Барысевіч. Неўзабаве суддзя Святлана Бандарэнка на хадайніцтва пракурора Людмілы Іваненкі прыняла рашэнне, што справа будзе слухацца ў закрытым рэжыме. Зачитали обвинения, представили представителя прокуратуры, наших адвокатов. Потом ходатайство о том, чтобы закрытым быть, и все, и мы были удалены. Люди массово подписывали скаргу с потребованием зрабіць суд открытым. Такие процессы повинны быть открытыми, и суды повинны забеспечивать нормальное осветление этих процессов. Это предугледжено нашим законодательством. Лекара Артёма Сарокіна і журналістку Кацярыну Барысевіч абвінавачваюць у разгалошванні медычнай таямніцы, якое пацягнула цяжкія наступствы. Упершыню паводле такога артыкула судзяць журналістку ў якасці суудзельніцы. Статья разглашения врачебной тайны в принципе предполагает своим объектом страдания пациента либо его родственников. Родственники уже не раз публично заявляли, что никаких претензий не имеют, что это было сделано в интересах общества и в интересах самого Романа. Справу сколыхнула и громадскость. Нет тут разглашения врачебной тайны, потому что родственники не против разглашения, тогда какая тайна? Это скорее докапывание до истины. Почему не сделать открытым? Даже если вы стали судить, почему все закрыто? Народ нужно запугать как можно сильнее, несмотря ни на какие законы. Страшно, страшно. Вот вам говорю сейчас, а вот самой тоже страшно. Мало ли сейчас там где-то. Если человек не был пьяным, как его можно назвать пьяным? Відаць, можна, і гэта не лічаць разгалошваннем медычнай таямніцы. В нетрезвом состоянии это признано. Заключение сегодня представил Следственный комитет. Он был пьяным. Конечно, его взяли и повезли в этот отдел. Анестезіёлага і журналістку затрымалі роўна 3 месяцы таму. Артём Сарокін – лекар найвышэйшай катэгорыі шпіталю хуткай медычнай дапамогі. Кацярына Барысевіч – журналістка Тутбай з 15-гадовым стажам. У сваім артыкуле пра смерць Рамана Бандарэнкі са спасылкаю на медычныя дакументы, словы доктара і дазвол бацькоў забітага Рамана Кацярына напісала пра тое, што маладзён меў у крыві 0 праміля алкаголю. За смеласць падаць праўдзівую інфармацыю лекару і журналістцы пагражае да 3 гадоў зняволення. Вольга Старасціна, Белсат.
Сілавікі выразалі дзверы і падчас малітвы ўварваліся ў пратэстанцкую царкву «Новае жыццё». Вернікаў вывелі пад пагрозаю штрафаў і арыштаў. Такім чынам, судовыя выканаўцы пад прыкрыццём міліцыі прыйшлі апісваць маёмасць і высяляць суполку з малітоўнага дому. Спрэчка, за які працягваецца больш за 15 гадоў. У аўторак адбыўся суд, за невысяленне царква атрымала штраф 290 рублёў. Мы купили вот это здание коровника, да, вот, и молились здесь 15-16 лет, да, больше даже, чем 16 лет. Но когда нас попросили в среду, и этот был захват, то, конечно же, ну, а что, мы пришли сюда. Мы считаем, что все равно это наше здание, то есть это место, которое Господь нам дал. Вот, и будем бороться, чтобы нам его вернули, да, пусть Господь поможет всем нам и вам. Сёння каля апечатанага будынку царквы вернікі правялі малітву. На месцы святыні калісьці быў кароўнік. Вернікі сваімі сіламі пераўтварылі яго ў царкву. І хаця ўчастак вылучылі рэлігійнай суполцы ў бестэрміновае карыстанне, 16 гадоў таму ўлады Менску пазбавілі грамаду права карыстання зямлёй. Прыхаджане адмаўляюцца пакідаць тэрыторыю, абвяшчалі галадоўку. Тады царкву «Новае жыццё» удалося адстаяць. Хаця вернікам перыядычна дасылалі лісты з патрабаваннямі з'ехаць. Пасля 6,5 гадоў зняволення з горадскай папраўчай калоніі нумар 9 на волю выйшаў Міхаіл Жамчужны. Навуковец і праваабаронца, прызнаны палітвязням, адзначыў, што адбываць пакаранне яму дапамаглі салідарнасць і падтрыманне зволі, а перашкаджалі правакацыі з боку кіраўніцтва калоніі ды аператыўнага аддзелу. З былым палітзняволеным паразмаўляў мой калега Зміцер Казакевіч. Михаил Жамчужны на воле, и на другі дзень по вызвалении ён згадзіўся на маленькую шчырую размову с телеканалом Белсат. Михаил Игоревич, день добрый. Здравствуйте. Віншую еще раз с вызволением, и первая ночь на воле. Что снилось? Благодарю за вопрос. Первая ночь на воле досталась мне очень тяжело. Вчера столько было эмоций, столько поздравлений, столько контактов с моими поплечниками, друзьями, что я где-то часа в 3 проснулся и больше заснуть не смог. Все вспоминал наши радостные встречи и результаты нашей дальнейшей работы по защите прав человека в Беларуси. Скажите, калі ласка, нейкі час вы были адзіным у Беларусі палітвязнем. Цяпер іх больш за 250. На вашу думку і вот на досведзе, што значыцца быць палітычным у месцах пазбаўлення волі? Ну, первое, что приходит, и это действительно так, это большая почетная такая должность, звание. Вот. Все осужденные, ну, буквально в восторге от того, что рядом с ними находятся политзаключенные, они всячески помогают, защищают от провокаций и делятся всем, чем у них есть, в чем есть потребность. Меня, кстати, снабдили необходимыми вещами теплыми во время плохих погодных условий. То, чего мне не хватало, потому что меня задерживали в августе в шортах, в спортивной одежде, а приходилось сидеть в довольно серьезные морозы. Поэтому все то, что на меня было, вот, то мне подарили осужденные. Вот. Ну и то, что я был какое-то время одним политзаключенным в Беларуси, конечно, накладывало свой отпечаток в связи с тем, что больше внимания на меня обращали со стороны спецслужб и администрации колоний. То есть, конечно, я был там, как мягко говоря, бельмом на глазу у администрации, поэтому, конечно, ко мне относились довольно пристрастно и пытались всячески заблокировать мои контакты с осужденными. Але вы вытрымалі, што дапамагала найперш вытрымаць, выжыць, застацца з чалавекам столькі гадоў по той бок колючага дроту? Что дапамагала? Вы знаете, во-первых, ту миссию, которую я взвалил на себя, и те результаты работы по защите прав человека, и еще то, что я один был осужден, а нам хотели предъявить обвинение по
ОПГ, организованная преступная группировка, которая занимается шпионажем в интересах иностранного государства. Я считаю, что это победа, что удалось сохранить жизни и свободу молодым 10 сотрудникам, которые с нами работали одновременно. И с другой стороны, это было все надумано сотрудниками спецучреждений, чтобы каким-то образом оправдать свою деятельность, оправдать свою зарплату и, как говорится, кусок хлеба свой получить. Это, конечно, были надуманные обвинения, но тем не менее я очень доволен то, что психологически я их победил. Михаил Ігорович, ці адчувалі падтрымку з волі, ці атрымлівалі лісты, як это ўсё адбывалася? С самого начала была такая ощутимая поддержка с волей. Даже мои сокамерники завидовали немножко, даже белой завистью. Мы вместе читали листы, которые приходили от правозащитников, с информацией, которая происходит на воле. Вот. И писем приходило сначала достаточно много, бывали случаи, что и до сотни в месяц. Вот. Я исключительно на все всегда отвечал, если читались адреса обратные. Вот. И это была очень большая поддержка, особенно когда в письма вкладывали вырезки из газет, это разрешается по Уголовно-исполнительному кодексу. Вот. Когда мы своими глазами читаем то, что происходит на воле, и, конечно, были в восторге от солидарности и патриотизма. Выбачайце, скажыце, калі ласка, падтрымлівала і творчасць навуковая, якой вы займаліся. Мы чулі, што вы написали 2 книжки, пару словаў пра іх. Што гэта за книжки? Спасибо за вопрос, да. Дело в том, что я последние годы заключения отбывал в одиночной камере, и чтобы сохранить свою работоспособность и возможность творчески и адекватно мыслить, я просто поставил перед собой задачу заняться наукой, и ту информацию, которая у меня в голове за жизнь скопилась, я выложил на страницах монографии, посвященной плазменной обработке, которая в ближайшее время станет очень актуальным. И она по-белорусски написанная, вы сказали? Да, действительно. Я, когда листовался с нашими патриотами, они меня обучили белорусскому языку, потому что я русскоязычный. Вот, и мы не изучали всерьез белорусский язык. У меня, наверное, эта память воскресла моих предков, которые родом из Белоруссии были. И меня в течение года я полностью восстановил свои знания и написал эту монографию на белорусском языке. Даже из вредности, чтобы наши ученые, которые не поддерживают демократические взгляды или на стороне Лукашенко находятся, чтобы они каким-то образом даже позавидовали мне, что я умудрился, наверное, первый во всю историю Беларуси монографию научную написать на белорусском языке, на нашей мове. А другая книжка, вы сказали, про дельтапланы? Да, я это тоже творчески подошел к этому процессу, потому что внутри информации много, а это самый лучший спорт, который может быть в мире. Полеты на чистом дельтаплане, то есть парящие полеты в горах. И я написал книжку «Самоучитель полетов на дельтаплане» для наших белорусских пилотов, спортсменов, которые посвятят в дальнейшем свою жизнь. Я обязан был это сделать, потому что наша команда белорусская национальная по дельтапланеризму теряла по одному самому квалифицированному пилоту каждый год на соревнованиях. Вот. И зная все эти острые моменты при полетах, при посадках, при взлетах, я обязан был поделиться с нашими будущими спортсменами. Михаил Ігорович, вельмі караценька. 20-й год. Ці адчулі вы, што атмасфера ў месцы пазбаўлення волі неяк змянілася? Можа, у сэнсе рэжыму там ці стаўлення да палітвязняў, да ўсіх вязняў? Вельмі караценька. Да, конечно, изменилось. Стали меньше присматриваться к уголовному и Уголовно-исполнительному кодексу, то есть стал такой беспредел правовой. Вот. И доказать практически невозможно свою правоту, не ссылаться на какие-то законы, подзаконные акты. То есть невозможно. Очень тяжело стало сражаться за права заключенных. Узмацнілася.
Скажите, калі ласка, пытанне, якое заўсёды хвалявала і задаю амаль усім. Што робіць чалавека чалавекам і што дапамагае захаваць яму чалавечую годнасць у такіх умовах? Спасибо за вопрос такой оригинальный. Я считаю, что если человек в местах лишения свободы попал туда человеком, то он человеком и выйдет оттуда. А если на воле человек не является человеком, а извиняюсь за выражение, животным, то с животного человека уже не сделаешь. Поэтому вот такой мой ответ. Люди есть люди, а не люди есть не люди. Вялікі дзякуй. Чалавек, праваабаронца, навукоўца і былы палітвязень Міхаіл Жамчужны размаўляў з намі. Ён цяпер на волі. Зміцер Казакевич, Белсад. Шановне господарство, дякую вам за ваши живые комментарии в нашем чат-боте. Вось зачитаю под ником Maybe. Самый первый, кому я досылал паштоўку з усіх палітзаключённых. Вельмі радая, что Михаил на свободе. Навукоўцы так просто не здаюцца, піша Maybe. Сапраўды так. Мы таксама цешымся, што спадар Михаил на свободе. А сёння сусветны дзень роднай мовы, які ў свеце з'явіўся дзякуючы бенгальцам, але для беларусаў сёлета як ніколі актуальны. Штогод мы ў гэты дзень традыцыйна пішам агульнанацыянальную дыктоўку. Урывак з Уладзіміра Караткевіча «Земля под белымі крыламі» зачытала Святлана Ціхановская. Сёння упершыню вы можете атрымаць ад нацыянальнай лідаркі адзнаку. Калі выкладзеце сваю дыктоўку, пазначыце Святлану Ціхановскую ў сваіх сацыяльных сетках. Я гэта зрабіла, чакаю на адзнаку, а вас запрашаю паглядзець матэрыял Юліі Цельпук. Вялікага значэння сваёй роднай мовы як свайго сцяга, ідучы пад якім ён знойдзе сваю волю і шчасце. 14-ю дыктоўку па-беларуску ў сяброўскім коле між іншага пісалі сёння ў калысцы беларускасці, таварыстве беларускай мовы. Але роднай мовай называй другую. Мінчук Алесь Букаты сёння пісаў дыктоўку 5-й раз. Цешыўся, што вакол яго шмат аднадумцаў, якія шануюць мову. Мова для мяне і як для кожнага чалавека гэта першы пачатак усяго ў жыцці, існавання. Для Натальи Ермаковой з Віцебску карыстацца мовою, што дыхаць паветрам. Дзень роднай мовы – гэта яшчэ адна нагода успомніць пра тое, што мы беларусы. Менавіта мова нас робіць беларусамі. Калі б не было мовы, то не было б і нашага народу. Пішуць не толькі ў моўным асяроддзі, а таксама на прадпрыемствах, у школах, у выканаўчых камітэтах. Напярэдадні Дня мова ў Белсад папытаў у мінакоў, ці далучацца да акцыі. Я вообще не знал про это, но вообще да. На самом деле, было бы интересно. Это мой самый провальный предмет в школе. Вельми не люблю диктовки писать еще со школьных часов. Я дома хотел бы написать, бо я размовляю по-белорусски, сам з Менску. Ну, я б хотел, чтобы и остальные люди добре ведали мову, размовляли, користались. Писала русскую, планирую написать белорусскую. А почему? Потому что интересно проверить свои знания. Ідэя пісаць дыктоўку ў міжнародны дзень мовы належыць Уладзіміру Падголу, вядомаму філосафу і сябру партыі БНФ. 14 гадоў таму спадар Уладзімір прапанаваў палітычным арганізацыям напісаць першую дыктоўку з мэтаю захавання мовы, як тое рабілі ў шэрагу іншых краінаў з білінгвізмам. Партыйцы адмовіліся, але ідэю падхапіла таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны. Уладзімір Падгол прывёў удзельнікаў дыктоўкі. Былі такія вядомыя людзі, як, напрыклад, амбасадар Швецыі, які Эрыксон, які дасканала ведаў беларускую мову. Іншыя былі. І на гэтай першай дыктоўкі людзей знакамітых было вельмі шмат. А гэта найлепшая рэклама сярод беларусаў. Ужо на лета ТБМ імя Скарыны абвесціла правядзенне беларускай дыктоўкі па ўсёй краіне. Мужыцкая мова і толькі таго. Пісалі ў дзень роднай мовы, але таксама і на дзень волі 25 сакавіка. Штогод ТБМ друкуе ў нашым слове прапанаваныя тэксты. Сёлета гэта ўрыўкі з твораў 4 юбіляраў, з якіх стагоддзе у Івана Шамякіна і Міколы Ярмаловіча, 90-е ў год Кініла Гілевіча і 30-е незалежнасці Беларусі. Незалежнасць – гэта калі ты будзеш служыць у войску не далей за памежны горад ці вёску свае зямлі. Затое табе ніколі не загадаюць фарбаваць траву і прыбіраць тэрыторыю вот от сюда і до обеда.
Гэта ўрыўкі з эсэ Владзіміра Арлова «Незалежнасць». У апошнім паўгоддзі цікавасць да беларускай мовы рэзка ўзрасла. Бачым у інтэрнэт-суполках, сацыяльных сетках і ў матэрыялах, якія Белсат атрымлівае ад гледачоў. Сум па дарогах, па галлі вярбовым, сум у вачох, трывожны болю цень. Верш Ларысы Геніюш «Мова моя» чытаюць жыхары Шарыкаў. Марш з мюзіклу «Адрынутыя» па-беларуску ў мастацкім выкананні прадстаўнікоў партызанскіх раёнаў Серабранка, Шарыкі, Трактарны і Велазавод. На хвалі пратэстаў пасля сфальсіфікаваных выбараў прэзідэнта беларускія нацыянальныя сімвалы ўзнялі сотні тысячаў грамадзянаў. Ці да мовы таксама наблізіліся. Зараз з'явілася вельмі шмат людзей рускамоўных, якія далучыліся да адраджэння, якія дадзіліся да культуры. І гэтыя людзі, гледзячы на тое, што выкарыстоўваюць нацыянальную сімволіку, нацыянальную мову выкарыстоўваюць далёка не ўсе спяшаюцца. У сярэднім на дасканалае вывучэнне зусім незнаёмай мовы чалавек патрабуе да 6 гадоў. Калі мова блізкая і жаданне ведаць яе моцнае, дастаткова года. Мова – гэта вельмі важны чыннік нацыянальнай ідэнтычнасці. Беларусь стаіць перад цывілізацыйным выбарам паміж рускім светам і перад еўрапейскай супольнасцю. Беларусь мае еўрапейскую гісторыю, еўрапейскую спадчыну, яна павінна вярнуцца ў сям'ю беларускіх народаў, сям'ю еўрапейскіх народаў. Андрэй Ляховіч належыць да кола беларусаў, якія бачаць родную мову адзінаю дзяржаўнаю. Такое магчыма ў будучыні. Ці гатовыя грамадзяне ў прынцыпе вучыць і ўжываць мову штодзень? Мінск весь размаўляе на рускай мове, а не на беларускай. І гэты вопрос, или гэта пытанне, яму шмат гадоў. З памылкамі, напэўна, размаўляю, але заўсёды стараюся адказваць на беларускай, калі звяртаюцца, і лічу, што мы ўсе павінны імкнуцца да таго, каб добра ведаць яе. Грамадзянскі абавязак кожнага чалавека зберагчы нашу краіну, паспрабаваць сябе зламаць, унутраныя нейкія стэрэатыпы, і паспрабаваць усё ж такі заставіць нашу краіну з яе культурнай спадчынай. Паводле вынікаў перапісу насельніцтва 2019 да выбарчага года беларускую мову ў якасці роднай пазначылі 54% рэспандэнтаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Шановне господарство, вы пишете, что у нас у наших новинах замало позитиву. Вось мне здаецца, что аккурат сёння той дзень, калі позитиву дастаткова, тым больш, што у нас сёння у нашай жывой студыі просто выдатныя госці. Вельмі радыя вітаць з намі Ніну Багінскую, грамадскую актывістку. Добрый вечар, гаспадарыня Ніна. Добрый вечар. А таксама паэта, перакладчыка, ну і просто цудоўнага чалавека Андрэя Хадановіча. Добрый вечар, гаспадар Андрэй. Добрый вечар. Гаспадар Ніна, дазвольце звярнуся спачатку для вас. Ці дзень роднай для мовы для вас гэта свята? Так, но сёння я не прыняла ўдзел, бо дакладна не ведала, калі будзе напісанне. Спадарыня Ніна, был адключаны. Спадарыня Ніна, гэта не страшна, бо яшчэ гэта можна зрабіць. Дыктоўка ёсць, і можна яе напісаць крышачку пазней. Дарэчы, гэта добрая парада ўсім тым, хто не паспеў, так як і вы. 25 сакавіка будзе дыктоўка, так будзе і, напэўна, магчымасць прыняць удзел. Спадарыня Ніна. Узросце... Так, а як вы сёння святкавалі вось дзень роднай мовы? Я сёння пачала земляробчыя работы, бо мы, беларусы, усё ж, земляробчая нацыя. Для нас расліны, земля передусім. І я замачыла насенне петрушкі, сельдзерея, салодкага перца, санбері, гэта памідорная расліна. Гэтай расліны трэба вырошчваць расадаю, падрыхтавала ванначкі, дзе расада будзе расці. І вось замачыла перед гэтым всё насенне каліем для абеззаражвання хвароб. Вось уже сёння, вот зараз, пасля гэтай сустрэчы, буду сеяць. Пачакаю трохі, каб гэтая
насенне разбухло, вот она уже 3 гадзіны бухне у меня. Вот как скончым передачу, вот я его и посею в землю. Вось мне Таму здаецца, гэта таксама так. адпавядае нашай нацыянальнай культуры. Вось мне здаецца, што кожнае беларускае слово гэта такое насенне, якое павінна трапляць вось у гэтую глебу, дзе яно пачне расці. Вось спадару Андрэй, вось як сёння вы правялі дзень роднай мовы, я бачыла сёння ў сацыяльных сетках ваш новы верш, ці яшчэ нешта адмысловае вы зрабілі сёння для нашай мовы. Ну, у мяне сёння урачысты, прыемны дзень, святочны дзень, але заняткі літаратурныя, яшчэ, дарэчы, старажытнае слово культура узводзяць таксама да земляробчых працэсаў, а нобелеўскі лаўрэат ірландскі Шеймус Хіні казаў так: «Мае продкі, мой дзед, мой бацька аралі землю, я працягваю іх справу на аркушы паперы, трымаючы у руцэ асадку». Я адсвяткаваў, актывізаваўшыся ў сацыяльных сетках, паралельна з сваім літаратурным фейсбукам завёў тэлеграм-канал, запісаў відэо з вершам з назваю «Мова», які заканчивается досыць пафосна і святочна. Беларуская мова найпрыгажэйшая в свеце. З верша вынікае, што не ўсё так проста, безумоўна. Верш і іранічны, і самаіранічны, але ўсё адно у рэшце рэшт выходзіць на добра. Так што настрой аптымістычны і святочны. Шановнае спадарства, новасць на свята роднай мовы. Мы запыталі менчукоў, як яны ставяцца да беларускай мовы і ці дапамаглі пратэсты пашырыць беларускамоўнае асяроддзе, як іх змянілася стаўленне да мовы. Давайте вось паслухаем разам і абмяркуем. Белорусский язык уходит в небытие. Потому что уходит старое поколение, а абсолютно новое поколение уже белорусский язык как таковой, как язык, как часть культуры уже не интересен. Он больше для них просто как часть какой-то образовательной программы. Мое мнение такое. Мне кажется, что, на жаль, мы уже страцілі гэтую мову. І, мабыць, калі мы пытаемся, спрабуем вывышаць яе ў школе, гэта ўжо мы цепляемся за апошнюю нітку, я не ведаю, як гэта сказаць. Я думаю, што беларускую мову заўсёды цікавіць беларускіх людзей. Нема мовы, нема народу. Поэтому я думаю, что мова заўсёды павінна быць беларускай. Я паважаю беларускую мову, паважаю, калі гавораць прыгожа на беларускай мове. Ну, возможно, больше многие стали разговаривать на родном языке. Но я, скажем так, не изучал в школе, я жил в России. Вот, поэтому разговариваю на русском языке. Цікавостью, нравится язык, но думаю на русском. Но не против белорусского, но чтобы был общий русский обязательно, потому что без России никто у нас ничего покупать не будет белорусское. Мне кажется, кто раньше говорил, тот и продолжает говорить, кто не разговаривал, соответственно, тоже и не начинает. Но мне кажется, все равно люди разговаривают, я это замечаю. Спадарыня Ніна, вось вы вядомая тым, што вы гуляеце, і вядомая тым, што размаўляеце заўсёды па-беларуску. Вось калі вы размаўляеце па-беларуску, ці адчуваеце, што больш людзей пачало вам адказваць таксама на нашай роднай мове? Так, калі я размаўляю па-беларуску, меня пачынаюць пазнаваць і просяць нават фота зрабіць. Асабліва в 2020 году, калі меня зрабілі вельмі вядомай на сайтах, по тэлетайпу, по кампутарам. Ну, гэта ўжо заслуга моладзі. Яны валодаюць тэхнікі, в адрозненне ад мяне. Я, між іншым, себя і не бачу на кампутары.
Спадарня Ніна, але мы вас бачым цудоўна і ведаем, што вы сталіся адным з сімвалаў, цудоўных сімвалаў гэтага пратэсту, гэтага абуджэння нацыі. Спадару Андрэй, а вось калі вы глядзіце, вось вы лепш валодаеце тэхнікай, напэўна, чым спадарня Ніна, вось ці вы бачыце, што вось гэты інтарэс да беларускай мовы, ён сапраўды як бы уздымаецца вось цягам апошніх паўгадоў? Я бачу, што такое адбываецца. Я бачу нарастанне, прынамсі, жадання моваю карыстацца і сябе на ёй выражаць. Часам гэта яшчэ не падмацаванае глыбокімі ведамі. Безумоўна, надзець бранзалет нашых нацыянальных колераў альбо вышыванку, альбо, што таксама мужна і звязана сёння з рызыкай, атэісаміцца з бел-чырвона-белым сцягам і гербам, прасцей, чым грунтоўна вывучыць мову, калі ёй не валодаеш, а дзесяцігоддзямі падставаў нейкага глыбокага фундаменту не было, каб усе па-беларуску гаварылі. Было зроблена ўсё зверху дзеля маргіналізацыі ўсяго беларускага. Але, глядзіце, тое самае, што з тым бел-чырвона-белым і чырвона-зелёным сцягам. Яшчэ паўгады таму аптымісты казалі, што хай будзе і тое. Помніце здымкі, якія абышлі інтэрнэт з хлопцам і дзяўчынаю, якія цылуюцца на абодвух, на абаіх такі і такі сцяг. Раптам выявілася, што мне здаецца, што у гарачыя месяцы пратэстаў з рускай мовай адбываецца тое самае, што з афіцыёзнай сімволікай. Гэта значыць, беларускае слова, як і наш сцяг, як і наш герб, аказваецца мацнейшым сродкам пратэста. Гэта гучней, гэта больш мужна, гэта больш незалежна гучыць. Можа быць, у мірных часах гэта не будзе так чуцца. І, дарэчы, мы святкуем дзень роднай мовы. Для кожнага гэтая родная мова свая. І мы, як бы змагаючыся за пашырэнне беларускасці і беларушчыны, мусім памятаць пра лінгвістычныя правы усіх меншасцяў, якія гавораць сваімі мовамі у нас у краіне. Усіх тых, хто гаворыць па-польску, па-украінску, хто гаворыць па-руску, а ўсё больш, дарэчы, рускамоўных людзей робяцца, як бы вылучаюць сябе з рускамоўнага свету і з'яўляюцца свядомымі беларускімі грамадзянамі, для якіх незалежнасць, каштоўнасць, і якія гатовыя бараніць гэтую каштоўнасць. Хай сёння на рускай мове, але паглядзім, як гэта будзе развівацца заўтра. Сапраўды так. Спадарня Ніна, вось мы пачалі нашу размову з вашых працаў падрыхтоўчых да дачнага сезону, але сапраўды вось гэтая метафора, мне падаецца, вельмі емкая, калі вось нашы словы беларускамоўных, гэта насенне, якое потым нам можа даць неверагоднае жніво праз пэўны час. Так, гэта насенне трэба яшчэ выхаваць, выпіставаць, бо прасцей пашыць сцяг, прасцей зрабіць сімволіку. А мову трэба вывучаць. Тым больш, што ў нас існуе фактычна две формы мовы: тарашкевіца і наркомаўка. Наркомаўка – гэта русіфікаваная беларуская мова, якая з'явілася ўжо пасля вайны, калі міністрам адукацыі была прызначана спадарня з Масквы. Яна пачала правадзіць палітыку русіфікацыі беларускай мовы. Вот тая ж гарбата стала чаем, кабета стала жанчынай, хлапчукі сталі рабятамі. Разумееце, увесь час в адносінах, на жаль, да нашай мовы адбываецца русіфікацыя, уціск рускай мовы менавіта з мэтаю нашай дэнацыяналізацыі, нашай згубы.
наши згубы, каб мы припынілі сваё існаванне як адметная нацыя беларусаў, ліцвінаў. Ну, каб гісторыя не паўтарылась, што было з прусамі пэўны час, так нам трэба ўсё ж тэрмінова змяніць уладу, скасаваць гэтую прэзідэнцкую ўладу Лукашенко, зрабіць парламенцкую рэспубліку, выбраць доброго нашего адукаванага міністра, каб ён в школах навел порядок. Ну і, канешне ж, не пакідаць мовы нашай беларускай, так, як пісаў Францішак Богушевіч, каб не памёрлі. Дзякуй вам вялікі, мае шаноўныя. Дзякуй вялікі, спадарня Ніна, дзякуй вялікі, спадару Андрэй. Я віншую усіх беларусаў з днём роднай мовы. Няхай гэтая родная мова будзе з намі не толькі ў гэты дзень, шаноўнае спадарства. Дзякуй вам вялікі, ўсяго добрага. Трымайцеся роднай мовы. А да дня роднай мовы партызанскія раёны Серабранка, Шарыкі, трактарны завод і велазавод запісалі песню з мюзыклу «Ле Мізераблес», пераклад, якой зрабіў, дарэчы, Андрэй Хаданович. Так што, шаноўнае спадарства, я жадаю вам цудоўнага дня. Будьце з роднай мовай не толькі ў гэты дзень, няхай яна будзе з вамі, аб'ядноўвае, дае сілы, сагравае. Усяго добрага і да сустрэчы ў наступных эфірах Белсату. Чуешь, якая народ, як стали песни гнев и боль, як наближае солнце сход, кто быть рабом не хочет больше, як миллионы сердц ряде, ритм барабана у крови, ночь променей, настанет день, мой край, живи. Ці ты пойдешь на змагання, станешь со мною супроть зла, под нашими стягами заповедный край сверла. Обруши любовь, свобода, свобода, сама. Чуешь, як пяе народ, як стоит песни, гнев и боль, як наближае солнце сход, кто быть рабом не хочет больше, як миллионы сердц ряде, ритм барабана у крови, ночь променей, настанет день, мой край, живи. Кто отдаст своей краине все, что маем у грудях, выйдет, кто загинет, кто всегда меня хотят. Горячая кровь, мороз, свежая наш всяк. Чуешь, як пяе народ, як стоит песни, гнев и боль, як наближае солнце сход, кто быть рабом не может больше, як миллионы сердц ряде, ритм барабана у крови, ночь променей, настанет день, Беларусь, живи. Чуешь, як пяе народ, як стоит песни, гнев и боль, як наближае солнце сход, кто быть рабом не хочет больше, як миллионы сердц ряде, ритм барабана у крови, ночь променей, настанет день, мой край, живи. Гэта было 13 верасня, гэта быў так званы марш герояў. Мяне затрымалі амаль што на самым пачатку, калі калона рухалася ад плошчы Кубакова ў бок плошчы Перамогі.